Кніга прарока Ісаі, раздзел 29. Гора табе, Арээлю, Арээлю, горад, які аперазаў мурам Давід. Дадайце год да года, урачыстасці хай бягуць, а я вазьму ў аблогу Арээль, і будзе смутак і жаль, і будзе ён мне, як Арээль. Я тачу цябе наўкола быццам шар і насыплю перад табою вал і пастаўлю ўмацаванні для тваёй аблогі. Упакорышся, з зямлі гаварыць будзеш, і з пылу будуць ледзьве чутныя словы твае, і будзе голас твой як бы піск з зямлі, і з бруду словы твае будуць гучаць мармытаннем. І будзе як пыл сыпкі мноства тваіх ворагаў, і як рассыпаная мякіна мноства крыўдзіцеляў. Станецца гэта раптам, неспадзявана. Будзеш наведаны Господам магуццяў, грымотамі, землятрусам, страшэнным грукатам, віхурай і навальніцай, і полымем агню знішчальнага. І будзе, як сон аб'яўлення начнога, мноства ўсіх народаў, якія супраць Арээля выступаюць, ды ўсе, хто супраць яго ваююць, супраць умацаванняў яго, і ёсць яго прыгнятальнікі. І як галоднаму сніцца, што ён есць, але калі абудзіцца, то нутро яго пустое. Ды як сніцца засмагламу, што п'е, а як толькі абудзіцца, гэтаксама пакутуе ад смагі, так будзе з мноствам усялякіх народаў, якія выступаюць супраць гары Сіён. Аслупянейце і задзівіцеся, аслепніце ды будзьце сляпымі, ап'янейце, але не ад віна, хістайцеся, але не ад ап'янення. Бо напусціў на вас Господ духа сну, заплюшчыў вочы вашы, а галовы вашы накрыў. І будзе вам кожнае аб'яўленне як словы запечаткаванай кнігі. Як вы далі б умеючаму чытаць, кажучы «чытай яе», адкажа «не магу, бо яна запячатана». І дадуць кнігу таму, хто не ўмее чытаць, і скажуць яму «чытай», а ён адкажа «не ўмею чытаць». І сказаў Господ: «Таму, што народ гэты шануе мяне толькі вуснамі, ды славіць мяне толькі языком, але сэрца іх далёка ад мяне, і страх іх адносна мяне, як завучанае правіла людзей, таму вось я яшчэ раз учыню здзіўленне гэтаму народу, цудам вялікім і дзівосным, загублю мудрасць мудрых і кемлівасць разумных знішчу. Гора тым, якія глыбока хаваюць намеры свае перад Господам, якіх справы схаваныя ў цемры, і якія кажуць: «Хто бачыць нас, ды хто знае нас?» Пераваротнае вашае думанне. Ці ж можа быць ганчар зраўняны з глінай? Ці ж можа твор сказаць творцы свайму: «Не зрабіў ты мяне»? А гаршок можа скажа ганчару свайму: «Не ўмееш»? Ці ж ужо не ў кароткім і хуткім часе Лібан абернецца садам, а сад будуць лічыць пералескам. І ў той дзень глухія пачуюць словы кнігі, а вочы сляпых з туману і цемры стануць бачыць. І акажуць пакорныя радасць у Господе, а найбяднейшыя з людзей будуць цешыцца ў святым Ізраілі. Бо знік той, хто быў мацнейшы, звёўся насмешнік, ды і вынішчаны ўсе, хто ганяліся за ліхоццем, якія прымушалі людзей грашыць словам і ставілі падножку таму, хто патрабаваў суда ў браме, і справядлівага абкідвалі неадпаведнымі словамі. Таму вось што кажа Господ да дому Якуба, які адкупіў Абрагама: «А цяпер не засаромеецца Якуб, і не зарумяніцца твар яго, але калі ўбачыць творы рук маіх, то ў асяроддзі сваім усвяціць імя маё і ўсвяцяць святога Якубава, і баяцца будуць Бога Ізраэля. І збачэнцы духоўныя пазнаюць мудрасць, а непакорныя спазнаюць навуку».